Маленькі пасажыр, вялікая адказнасць. Супрацоўнікі ДАІ праверылі, якую ўвагу аўтаматары надаюць бяспецы дзяцей. Пад кантролем наяўнасць аўтакрэслаў і іншых прылад для перавозкі юных пасажыраў. Самое частое нарушение, как показал сегодняшний рейд, это, конечно же, бывает, что даже при подъезде школы, имея в наличии детское удерживающее устройство, либо кресло, родитель перевозит ребенка, просто посадив на заднее сиденье, либо на переднее. Поэтому, конечно, на это обращаем внимание, но еще раз напоминаем о том, что если есть детское кресло, то, конечно же, ребенок должен перевозиться только с использованием детских удерживающих устройств. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, за невыкарыстанне дзіцячага ўтрымліваючага прыстасавання вадзіцелю пагражае адміністрацыйная адказнасць, папярэджанне або штрафу па меры да 4 базавых велічынь. Па дадзеных ДАІ за 7 месяцаў гэтага года на дарогах Гомельскай вобласці адбылося 28 дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам непаўналетніх, у якіх 28 дзяцей атрымалі траўмы і адно дзіця загінула.